што, спадарства, у новы год з новай камерай паспрабую сёння на яе запісаць відэа пра досыктуальную зімой праблему, а менавіта пра вялізныя гурбы і сумёты снегу, якія ў нас вельмі кепска прыбіраюць. Праблема ў тым, што у нас звычайна зімой, калі выпадае вельмі шмат снегу, то максімум, што робіцца, гэта праязджае трактар, які прыбірае ўсё, робіць такія адхілы, адхоны са снегу, і потым, асабліва вось на перакрыжаваннях, з'яўляюцца яшчэ і вялізныя сумёты снегу, які змешваецца таксама з соллю, брудам, пяском, і ў выніку гэтыя гурбы вялізнага снегу бруднага, яны потым ляжаць у нас да вясны. Гарадскія ўлады часта яшчэ спадзяюцца, што яно неяк само знікне, і неяк прыбіраць іх не імкнуцца. Пры тым, што праблемы ад гэтага ўзнікаюць, напрыклад, для тых жа самых дрэваў. Вось высадзілі ў нас год ці два таму назад на праспекце Леніна, і вось увесь гэты снег разам з солямі, калі ён растае, то ён, канешне ж, трапіць у глебу, і потым гэтыя самыя дрэвы будуць слабейшымі ў наступным годзе. Шмат з іх потым ад хваробаў памірае, некаторыя паміраюць элементарна праз тую ж самую соль. Ну і, канешне, досыць актуальнай з'яўляецца яшчэ і праблема таго, што вось гэтыя гурбы бруднага снегу, правда, іх трохі снег за апошнія дні прыхаваў, яны яшчэ ствараюць вельмі непрывабны знешні від нашым вуліцам, і асабліва шкада, калі гэта адбываецца ў нашым цэнтры, у гістарычнай частцы горада. А для мяне гэта актуальна яшчэ і таму, што я прафесійны гід, экскурсавод, і вось, напрыклад, у мяне нядаўна была экскурсія для турыстаў з Даніі, і калі яны замаўлялі экскурсію, я вельмі хваляваўся, што яны захочуць паглядзець яшчэ і на сам горад, а не толькі на парк. Потому што я ведаў, што калі мы пойдзем па Савецкай, то мне будзе не так прыемна і не так лёгка распавядаць пра то, якія ў нас прыгожыя будынкі, калі перад імі вось проста вялізныя такія кучкі, ну, фактычна лайна. Праблема выяўляецца яшчэ ў тым, што калі гэтыя гурбы снега своечасова не прыбіраюць, вось, напрыклад, на пераходах, то яны потым утвараюць, ну, проста такія вось адвалы, саслоты, а потым, калі это ўсё пачне актыўна таяць, то яно пачне ўтвараць такія цэлыя рвы, вялізныя лужыны. На некаторых перакрыжаваннях потым іх давядзецца нават абыходзіць. Яшчэ адной праблемай з'яўляецца тое, што калі не прыбіраць гэтыя адвалы своечасова, то яны яшчэ і звужаюць праезную частку. На некаторых вуліцах гэта досыць істотна бываюць дыстанцыі. Я сустракаў выпадкі, калі там паўметра і часам нават метр. Канешне, ў цэлым у нас прыбіраюць больш, чым у некаторых расійскіх, украінскіх гарадах. Гэта ўсё добра, але вось шкада, калі застаецца зусім трошкі, каб зрабіць знаходжанне ў нашым горадзе зімой яшчэ больш камфортным. І гэта ўсё не робіцца, калі ёсць вось такія вялізныя сумёты снегу на тых жа самых прыпынках, посярод тротуару. Усё гэта не прыбіраецца, як я кажу, па маіх назіраннях тыднямі. У мінулым годзе я нават рабіў матэрыял пра ўсё гэта, і гурбы гэтага снегу тады ляжалі па маіх падліках каля 5,5 тыдняў у лютым, на пачатку сакавіка. І напрыканцы ўсё гэта нагадвала, ну, проста страшэнныя кучы, которые пакінулі, ну, я не ведаю, сланы, што ли. Ну, вось у нас адзін з вінаўнікаў самых частых гэтага бруду, гэта пясок. І, канешне ж, вялізная колькасць розных соляў. Яны змешваюцца са снегам і ўтвараюць тот самы бруд. Яны, канешне, таксама псуюць наш абутак, яны псуюць знаходжанне ў горадзе, бо нам даводзіцца ўсё гэта удыхаць, але пакуль што змагацца з галалёдзіцай у нашых умовах чыноўнікі больш эфектыўна не навучыліся, хаця падобныя тэхналогіі ёсць ужо на захадзе. Ёсць нават у Беларусі рэчы, якія можна зрабіць. У прыватнасці нядаўна быў артыкул, я кіну спасылку ў апісанні, пра тое, што ў нас выкарыстоўваюць не самы лепшы від нават той самай солі, не той, который рэальна дапамог бы больш ашчадна ставіцца да нас, але больш танны. Яго закупаюць тоннамі, і, канешне, яшчэ асобная тэма, як усё гэта нашыя службы выкарыстоўваюць, калі ім
значна лягчэй просто высыпаць гэта ўсё бязмежна, бескантрольна, калі не ладзіць ніякіх навучанняў з тым же самым дворнікам, якія раскідваюць все гэта на нашыя тратуары, на нашыя вуліцы. Усё гэта, канешне, у выніку прыводзіць да змяншэння камфортнасці знаходжання у нашым улюбёным Гомелі. Ну і вось таксама самы цэнтр горада, перакрыжаванне Інтэрнацыянальнай праспекта Леніна. У нас бачныя вось гэтыя вялізныя кучкі, якія засталіся ад легендарных гомельскіх сланоў. Як я ўжо казаў, не звяртайце увагу на тое, што яны знешне выглядаюць такімі бялёсамі, насамрэч там унізе бруд. Все это чорнае, все это замёрзла, і все гэта не прыбіраецца, нават не гледзячы на тое, што гэта вуліца, на якой знаходзіцца аблвыканкам. То бок галоўнае месца нашай улады, маглі б ужо неяк все гэта прыбраць. Вось ўсё гэта потым пачне таяць і будзе утвараць тут вялізныя калюжы, як я ўжо прыгадваў. Пры тым, што пацяпленне абяцалі ўжо ў бліжэйшыя дні. Таму чакаем. Так, што у нас тут? Агароджана, як заўжды, таму што падаюць ледзяшы, але гэта асобная тэма, чаму у нас заўжды такая праблема з ледзяшамі, якія падаюць з нашых дахаў, чаму мы дагэтуль не навучыліся больш эфектыўна управляць эту праблему. Можа быць, трэба будзе прысвяціць гэтаму асобнае відэа. Вось яшчэ адна праблема звязана з гэтымі сумётамі, некаторыя з іх паступова набіраюць у вышыні, становіцца ў вышыню метр, паўтары-два нават ёсць. Праблема ў тым, што некаторыя з іх знаходзяцца на нашых прыпынках грамадскага транспарту і таксама вельмі доўга не прыбіраюцца, тым самым робяць пасадку і высадку у салон грамадскага транспарта значна больш складаныя, да? То бок паглядзіце, тут, дзе раней можна было адразу выйсці і ісці, даводзіцца кожны раз прыбірацца прыкладна ў шырыню па тратуары метр, па другім яшчэ знаходзіцца ў нас пясок. І вось зараз людзі будуць чакаць, каб увайсці, іншыя будуць выходзіць. І, канешне, калі транспарт больш загружаны, гэта ўтварае істотныя праблемы. Чаму б не прыбраць усе гэтыя кучкі? Гэта пытанне да нашых уладаў. Вось у нас вуліца Працоўная, тое, пра што я казаў. Увесь снег адкінулі ў бок, і разам з соллю ён застанецца тут ляжаць, пакуль не растаяць, застанецца ў глебе. І не дзіва потым, чаму вось у гэтай алеі, у гэтай лініі дрэваў, якія высадзілі літаральна яшчэ зусім нядаўна, пару год таму назад, з'яўляюцца цэлыя такія прагаліны, дзе раней былі дрэвы, але яны, на жаль, памерлі. Адна з прычын менавіта ў гэтым, у тым, што на зіму у нас ніякіх спанбондаў на глебу тут не кладзецца. Такая практыка была толькі на маленькім кавалку савецкай раней, але, як вы ведаеце, апошнім часам у нас пасля таго, як паставілі, паклалі новую плітку, там наогул кавалку глебы не засталося. Вырашылі гэту праблему такім шляхам. Мне могуць сказаць: Яўген, слухай, так ёсць жа 115 бел, там ёсць адмысловы раздзел, у які можна пакінуць заявку, каб прыбралі снег у горадзе. Так, такі раздзел ёсць, але з працай 115 бел у гэтым плане ў Гомелі пакуль што ёсць пэўныя праблемы. Так, некаторыя заявкі, якія я, напрыклад, пакінуў, ужо паспелі выканаць, паспелі прыбраць гурбы бруднага снегу на перакрыжаванні Ланге і Савецкай, зрабілі ўсё чысцютка, малайцы. Але з іншымі заявкамі было не так все проста. Па-першае, пачаўся пінг-понг, калі перакідвалі заявкі па гэтых брудных кучках з аддзела ў аддзел. На гэта сышоў іх пэўны час. А потым пачаліся адпіскі, яны пачалі казаць аб тым, што ў адміністрацыі раёнаў абмежаваны бюджэт, і таму снег прыбіраецца па меры неабходнасці. Гэта пытанне ўжо да нашых уладаў, ці лічаць яны сапраўды неабходным прыбіраць снег па заявках на 115 бел. Будзем рабіць такія заявкі і надалей, паглядзім, ці зменіцца нешта.
бо пакуль што нагадвае трохі спробу адцярэбіцца, паспрабаваць, а раптам пройдзе такая адпіска і людзі перастануць дасылаць свае заяўкі. Канешне, мне могуць сказаць, што Яўген, ну што ты вось усё хаеш нашу ўладу, яны насамрэч спрабуюць рабіць, што могуць, і выбіваюцца сілаў, а ў іншых краінах не робяць і гэтага. Ты што, хочаш, каб было як ва ўкраіне? Але з іншага боку гаспадарства. Па-першае, у нас вылучаюцца досыць істотныя грошы на гэта, але існуе праблема з тым, што сістэма вельмі непразрыстая. У нас няма падсправаздачнасці, мы не можам праверыць, колькі грошай у гэтым сезоне было вылучана, колькі дакладна пайшло на якую графу выдаткаў, напрыклад, звязаную з прыборкай снега. Іншы бок медаля таксама тое, што вось як збудаваць цэлую алею падземных прыбіральняў на набережнай, дык грошы ёсць, а як прыбраць вось гэтыя сланоўі кучкі ў цэнтры горада, якія ляжаць у нас всю зімку, то грошай ўжо чамусьці не хапае. І яны будуць траціцца, і снег будзе прыбірацца толькі па меры неабходнасці, як нам адказваюць. Канешне, трэба быць рэалістамі. У сувязі з гэтым мае прапановы былі б, па-першае, кіраўніцтву горада надаваць больш увагі прыборцы вось гэтага снегу у цэнтры горада, уздоўж асноўных магістраляў, каб вялізныя кучкі не ляжалі тыднямі, не псавалі знешні від нашага горада, не псавалі настрой яго жыхарам і турыстам, якія наведваюць наш горад нават узімку. Таксама вялікую увагу трэба надаваць прыпынкам грамадскага транспарту, дзе вось непрыбраны снег потым замінае яшчэ і трапляць у транспарт, высаджвацца з яго. Ну і таксама службе 115 бел прывітанне, гаспадарства, выконвайце ўсё ж такі мага больш гэтых заявак, бо мы не прыдзіраемся, мы насамрэч спрабуем зрабіць наш горад больш камфортным і утульным для ўсіх нас. Але гэта ўсё толькі мае думкі, можа быць, я дзесьці не меў рацыю, можа дзесьці вы заўважылі нейкія памылкі, альбо у вас ёсць іншае бачанне гэтай сітуацыі, пакідайце свае каментары пад гэтым відэа. Не забывайцеся падпісвацца на канал. До сустрэчы ў новых відэа. Пакуль.